Владимир Путін зноў загаварыў пра беларускую бульбу ў якасці абменнай валюты для карняплоду з нашай краіны. Гаспадар Крамля прапанаваў сіропы шчасця ад іркуцкага вытворцы. Ідэю, што выглядае як жарт, Пуцін агучыў падчас наведвання выставы расійскіх брэндаў у межах форуму «Моцныя ідэі для новага часу ў Маскве». Кіраўнік кампаніі «Дзікая Сібір», што вырабляе сіропы з таежных ягадаў, траваў і кедравых арэхаў, Александр Дзеяў расказаў Пуціну, што апошнія 2 месяцы 5% заказаў ад спажыўцоў з Беларусі. Ды заўважыў, што з бульбай, якую прапанаваў Пуцін, іх прадукцыя будзе яшчэ смачнейшаю. Паводле Дзеева, іх сіропы з кедравага арэху дапамагаюць сінтэзаваць сератанін, таму пры ўжыванні чалавек адчувае шчасце. Раней пра беларускую бульбу Пуцін узгадваў у канцы траўня. Тады палітыка вельмі здзівіла рэпліка намесніка кіраўніка ягонай адміністрацыі, што ў нашай краіне скончыўся гэты караняплод. Он там закончился. Как закончился? В Беларуси. Александр Кнурович, вядоўца праграмы «Атмасфера» на Белсаце, таксама з'явіўся ў нашай студыі. Спадар Александра, вітаем. Дзякуем, што завіталі да нас. Ну, як вы асабіста ўспрымаеце гэтыя словы Пуціна, як здзек, жарт, ці, можа быць, нават сур'ёзную прапанову? Ну, мы зноў бачым, што Пуцін зусім не пісьменны ў эканоміцы. Ведаеце, калі 10 дзён таму быў міжнародны эканамічны форум, як ён называецца зараз у Санкт-Петербургу, то было вельмі дзіўна глядзець, як спадарня Набіуліна, глава Цэнтрабанка, міністр эканомікі, міністр фінансаў распавядаюць аб тым, што ўжо пачалася рэцэсія, ўжо ўсё вельмі дрэнна, а Пуцін выходзіць, і ўсё ў яго добра. Таму вось гэта, канешне, не жарт, гэта азначае, што Пуцін нічога не панимае ў эканоміцы, у тым ліку не ведае, што ў Беларусі няма бульбы, як зараз няма яе і ў Расіі. Не верыць проста, ён гэта адмаўляе. Ёсць у Беларусі бульба, і мы яе можам памяняць на сіроп. Агулам, калі мы кажам сёння пра залежнасць эканамічную ад Расіі, наколькі яна вялікая, бо калісьці агучвалася лічба ў 65, у 70% экспарту. Ну, трэба разумець, што ёсць у эканоміцы ёсць такія, ведаеце, нельга распавядаць там мала ці многа. Ёсць такія лічбы. Калі больш за трэціну у тебе прыходзіцца на одну краіну, гэта ўжо залежнасць. У нас зараз каля 70% і ў экспарце, і ў інвестыцыях, і ў знешняй залежнасці ў даўгах нашых знешніх. Таксама гэта ўсё Расія. І самае страшнае ў гэтым тое, што мы не маем ніякай мажлівасці сёння атрымаць нейкія пазыкі ад МВФ ці ад іншых краін Захада. І як раней мы маглі выйсці на міжнародныя рынкі, то все, зараз уже няма такой мажлівасці. Можна казаць аб тым, што мы цалкам Лукашенко, у яго был выбор у 2020 годзе, ці страціць пасаду, ці аддаць незалежнасць Расіі. Ён прадаў нашу незалежнасць за сваю асабістую пасаду. Таму мы зараз у манапольнай залежнасці, і Лукашенко не можа прыняць рашэнне без Крымля. Ён не можа пайсці на захад, ён не можа нідзе ў іншым месцы атрымаць грошы, ён не можа атрымаць інвестыцыі, і няма ніякіх іншых рынкаў, дзе можна было прадаваць нашу прадукцыю. Таму у эканамічным сэнсе у нас зараз страчаная незалежнасць. У палітычным, магчыма, іншыя глядальнікі нешта распавядуць іншае, но эканамічна мы цалкам у залежнасці зараз ад Крымля. І это вынік рашэнняў Лукашэнкі. Гэта калі казаць пра эканоміку, так? І палітычна мы сёння вось абмяркоўваем актыўную фазу гэтых перамоваў паміж Вашынгтонам і Менскам, якія там саступкі будуць з боку Беларусі, з боку ЗША, каго вызваляць наступным. А ці зацікаўленасць з боку Менску, я так разумею, не толькі ж палітычная ёсць, так? Каб там, не ведаем, больш незалежны быць ад таго ж Пуціна, але і эканамічна, так, ад гэтых перамоваў. Вось тут і цяпер, што патрэбна Лукашэнку эканамічна ад захаду, так? І ці гэта сапраўды штосьці вартае, каб мы маглі спадзявацца на вызваленне палітвязняў далей? Ну, конечно, Лукашэнке патрэбна зняццё санкцый, у першую чаргу это санкцыі з калія, і гэта вельмі проста. Гэта адносіны з Літвой у першую чаргу. Гэта не адносіны з ЗША, гэта не адносіцца цалкам серазвяза, а трэба неяк зноў усталёўваць адносіны з урадам, і немагчыма сябе ўявіць, каб адначасова мігранты ішлі на мяжу, каб адначасова была такая лаянка ў беларускай прэсе, і адначасова Літва пагадзілася на гэты транзіт, зноў транзіт каля. У другую чаргу гэта, канешне, беларускія нафтапрадукты. Мы разумеем, што для Беларусі няма ніякіх іншых рынкаў, дзе былі бы такія кошты, як у краінах Захада, ці раней, якая была ва Ўкраіне. Украіна, канешне, страчана. Магчыма, зняццё санкцыяў, і гэта было бы добра для эканомікі Беларусі. Але зноў гэта вельмі простыя умовы. Прыбяры мігрантаў з мяжы,
припыні удзел у вайне, вайне, ну, мы разумеем, што Лукашенко удзельнічае ў вайне праз беларускую эканоміку. І з табой пачнуць размаўляць. Не трэба страчваць улады, но трэба зрабіць нейкія крокі насустрач, у тым ліку і вызваленне палітзнявольных. Ну, палітыка гэта адно, а бізнес, як сцвярджаюць у Інстытуце эканомікі Нацыянальнай акадэміі навук Беларусі, на захадзе вельмі хоча супрацоўнічаць з Беларусю, так прынамсі сцвярджае дырэктар гэтага інстытуту Дзеніс Муха. І у якасці прыклада дэпутаты Сойміка Падляшскага воеводства у Польшы заклікалі адкрыць за адзін з памежных пераходаў з Беларусю, бо на іх думку гэта павінна дэпутатаў садзейнічаць развіццю рэгіёна, які нясе эканамічныя наступствы ад закрыцця мяжы. І вось тут, спадар Александра, пытанне, ці сапраўды на захадзе Беларусь была б такім надзейным бізнес-партнёрам? Ну, конечно, не. Мы разумеем, што некаторыя рэгіёны і ў Польшы, гэта Падляшшы, і, напрыклад, у Фінляндыі яны таксама страцілі ад таго, што страцілі магчымасць супрацоўнічаць з Расіяй. Але калі мы паглядзім цалкам, то экспорт з Польшы ў Беларусь быў не больш за 1% польскага экспорта. І нягледзячы на санкцыі, польская эканоміка, літоўская эканоміка растуць у 3 разы хутчэй, чым расце беларуская эканоміка. Таму мы разумеем, што так, ёсць нейкія вынікі гэтых санкцыяў для памежных рэгіёнаў. Але гэта ўнутранае пытанне Польшы, як кампенсаваць гэтыя санкцыі, што прапанаваць гэтым прадпрыемствам ва ўмовах, калі ідзе вайна. Мне здаецца, все-таки ключевой краінай вось на цяперашнім этапе гэтага ацяплення стасункаў з захадам все-таки Літва, бадай што адыгрывае. І мы бачым так па публікацыі вось сённяшняй ЛРТ літоўскага тэлебачання пра тое, што як там дэпутаты менавіта літоўскія арганізоўвалі гэты працэс, так? А таму і перамовы, я так разумею, таксама ідуць пэўныя паміж Вільняй і Менскам. Але вось гэтыя мігранты, которые вы кажаце, што вот твае мігранты, Лукашэнкі, это пытанне, ці яго, ці Пуціна гэтыя мігранты, да? Ці можа Лукашенка спыніць гэтых мігрантаў, так? Гэта што яшчэ ў нас з такога балючага, так? Ну, палітвязняў літоўскіх, здаецца, ўжо моцна няма. Але гэта пытанне бяспекі, так? Таксама, і не толькі пра мігрантаў, то, што ўжо, в прынцыпе, ў гэтую мяжу... Так, ну і ўдзел Беларусі, так? Хаця ў Літве не бачаць нейкай пагрозы. І цэлы шэраг слядоў беларускіх спецслужбаў дзейнасці ў Літве, так? Гэта, то бок, вельмі напружаныя адносіны. Вы бачыце рэальную магчымасць паміж Літвой і Менскам, каб все-таки Менск выйшаў у свет праз Літву? Ну, зараз, як кажуць, гэты мяч на баку Лукашэнкі. І калі ён зробіць гэтыя крокі, калі ён прыбярэ мігрантаў, ці можа ён прыбраць без каманды Крэмля, но мы размаўлялі 5 мінут таму аб тым, што ён цалкам у залежнасці ад Крэмля. Але калі б ён быў сапраўды незалежным, то, канешне, прыпыніць мігрантаў гэта адзін дзень. Сказаць, што так, я вінаваты у пасадкі гэта Ryanair, гэта адзін дзень, і гэта не каштуе ніякіх грошай. І было бы Беларусі значна легчэй. І пачаліся бы перамовы, сапраўдныя перамовы аб тым, што аб транзіце беларускага калія. Таму што мы разумеем, што беларускія каліі, калі ЗША знімі санкцыі, то ён усё роўна не паедзе да Бразіліі, таму што яго няма шляху да Бразіліі, таму што найбліжэйшы для нас порт гэта пад Санкт-Петербургам ці дзесьці Мурманскі, і гэтыя вельмі вялікія страты на гэтай лагістыкі, калі ёсць такая магчымасць ввогуле. Таму ўсё залежыць ад Лукашэнкі, ўсё залежыць ад яго здольнасці быць незалежным ад Крэмля. У тым ліку і ў эканамічных гэтых стасунках з Польшай і з Літвой. Ну і наконт Літвы, ведаеце, у беларускай прапагандзе ёсць такая лічба аб тым, што Беларусь страціла там траціну, но калі прыгледзецца, то не больш за $300 мільёнаў, то бок не больш за 0,4%. Гэта тое, што давал гэты транзіт для Літвы, і увогуле гэтыя санкцыі не паўплывалі на эканоміку Літвы і на дабрабыт літоўцаў. Адзінае, ад чаго церпяць гэта самыя беларусы, канешне ж. Ну, Александр Лукашенко, як заўсёды, упіраецца рогам, бо для яго ягонае слова і палітычнае большае за эканоміку. Дзякуем вам вялікі за гэтую размову, Александр Кнорович. Транзіта ўлады. Так. Аўтар праграмы «Атмасфера» на Белсаце быў у нашай студыі.